Великая Пятница – дзень духовнага ачышчэння і самы жалобны дзень хрысціянскага года. Менавіта ў пятніцу здзейснілася ўкрыжаванне Ісуса Хрыста. У перадвелікодны тыдзень у гомельскім палацы Румянцевых і Паскевічаў адкрылася выстава Святланы Наздрын-Платніцкай з ёмістай назвай «Зямля і неба». Земля – это наша такий горизонтальный пласт нашего життя, все, что нас окаляє, природа, пригожая, белорусская, наше Полесье. І гэтыя дыптыхі ў асноўным прысвечаныя прыгажосці роднай зямлі, а неба як вертыкаль. Это тое, да чаго імкнецца душа чалавечая ўсё сваё жыццё, ад гэтай зямлі адарвацца трошкі і на нейкі іншы ўзровень выйсці духоўны, нешта для сябе зразумець. Выстава асвятляе 20 гадоў творчых пошукаў мастачкі і адлюстроўвае яе светапогляд. Апроч вобразаў зямнога і нябеснага ў экспазіцыі змешчаны шэраг партрэтаў з серыі «Будучыя святыя ў зямным жыцці». Адзін з іх – мясцова шанаваны праведны Ян Кармянскі, напісаны на саматканай посцілцы пачатку 20-го стагоддзя. Гэтую посцілку выткала прабабуля вядомага мастака Сергея Тимохова, якая жыла таксама на Гомельшчыне.